Поважанные коллеги, поважанные сябры. Ну, по-перше, я прошу прощения за, сподіваюся, все-таки неверно такое великое спознение. Я просто думаю про Байкова. Речь в том, что мне не доводилось ни разу еще публично выступать про Байкова. У моей монографии я глядел, пошуком глядел, Байков згадывается там нечто 60-70 разов, и я шукал, что ж я там про его писал, але зразумела, что в монографии только некая частка Байкова. Байков, по правде, намного больше широкий, намного больше глибокий. И в этом сенсе ну, это певний виклик для меня самого, тому что не глядячи на то, что Байков такая важная фигура, все ж таки про его написано мало. И я думаю, будет до речі, коли я згадаю тут прозвище, таку фігуру, як Івана Климовича Германовича, який колись одним з перших працював в архівах і підняв вельми велику кількість білоруських мовознавців, підняв інформацію про велику кількість білоруських мовознавців. І Байков був одним з них. У 1985 году у Ивана Климовича вышла такая книга, сборник «Белорусские мовознавцы», где, до речи сказать, пропал Некрашевич. Тут нема Некрашевича, Байков тут есть. И Некрашевич пропал по цензурных мотивах. Речь о том, что незадолго перед этим был один из юбилеев державных, партийных и так далее. И там доглядели, что Некрашевич был, биография Некрашевича была не вельми добрая, не вельми правильная. И он имел дочинение до БНР. И ось, не глядячи на то, что Германович вельми ценил Некрашевича, не глядячи на то, что Некрашевич был сапраўды вельми кваліфікаваным, выдатным лексикографом. У гэтай зборніку не знайшлося месца Некрашевичу, хотя раней артыкул про Некрашевича был надрукаваны тем же Германовичем. И после смерти Германовича у 2005-2006 годах была эта книга выдадена у двух частках. И там есть уже, ну, по-перше, там вернулся Некрашевич, а с другого боку там есть и Байков. И Байков, треба сказать, Иван Климович поспел допрацаваць Байкова, включил туда информацию, якой не было у выдании 1985 года, а конкретно про лёс Байкова. Речь о том, что дата смерти Байкова и количество смерти Байкова фактично по сегодняшний день невядомая, ці дрэнна вядомая. И коли я как раз зазернул у Википедию, у Тарашкевичной Википедии фигурует, написано, помер, загинул после 45 года, где уличена новая информация про околичности смерти и обставины смерти Байкова. А ось у звичайной Википедии фигурувала дата червень 1941 года. И речь о том, что так, як быццам бы написано в разных энциклопедиях, и вось у гэтым першым выданню Германовича дата смерти Байкова подадена якраз як, правда, не червень, а липень, 26 липня 41 года. И колисти Меркович со Скалабаном, Скалабан мне сказал, что это, видать, Германович знарок поставил такую дату. Ось такая, як би, тільки почалася війна, і неўзабаве там помер, загинув Байков, і ніхто нічого такого особливого шукати не буде. Речь у тим, що, ну, я, може бути, забігаю, починаю як ближей до кінця, але тим не менш, Байков був звольнений з інституту у листопаді 29 года.
І так атрымалася, што, бачыце, ён у ліку першых трапіў пад такія яшчэ адносна мяккія рэпрэсіі. Вось Цвяткоў адначасова з ім быў звольнены. Тады ж ішла гаворка пра Дурнаво. І вось тыя страшэнна сумныя, трагічныя падзеі канца 30-го года, сярэдзіна 30-го года, лета 30-го года, калі былі арыштаваны Лёсік, Некрашевіч, Ластоўскі там і іншыя людзі, якія пазней фігуравалі ў справе вызвалення Беларусі, то так атрымалася, што Байко быў звольнены з інстытута на год раней, у лістападзе 29-го года. І вось Германович уключыў новае выданне інфармацыю, там фармулёўка была такая, як скампраметаваны ў друку і чужы паводле сацыяльнага паходжання. І вось гэта былі прычыны. Рэч у тым, што восень 29-го года гэта была цэлая кампанія, і Байкоў быў не адзіны, які пацярпеў, але фактычна ўжо праўдзівыя рэпрэсіі пачыналіся вось тады. Тады яны абмяжоўваліся звальненнямі, пазбаўленнем пасад і так далей. І так атрымалася, што Байкоў пасля яшчэ быў арыштоўваўся ў 30-м годзе, па-мойму, у верасні, у жніўні і вось да верасня, нешта месяц ён знаходзіўся ў турме, але пасля ён быў выпушчаны. І такім чынам даволі нетыпова, нечакана для, таму што ўсё ж такі эта справа вызвалення Беларусі, якая замяла Лёсіка, якая замяла Некрашевіча, якая замяла Ластоўскага, а пазней, скажем, Бузук ішоў ужо, правда, па іншай справе, то як бы у Байкова такая спрыяльная аказалася сітуацыя. У 30-е гады Байкоў працаваў, тут заставаўся ў Мінску, і у чым нюанс ці праблема ягонай біяграфіі, ён знаходзіўся ў Мінску падчас акупацыі, супрацоўнічаў з акупацыйнай уладай, займаўся выдавецтвам школьных падручнікаў, і вось у 1943 годзе, ці ў 42-м, здаецца, у студзені, у Мінску тут праводзілася мовазнаўчая канферэнцыя. Наконт гэтай мовазнаўчай канферэнцыі ёсць публікацыя з Дмітра Саўкі у запісах Беларускага інстытута навукі і мастацтва ў Нью-Йорку. І вось там ёсць пратакол гэтай канферэнцыі, і сярод удзельнікаў, там падрабязна пералічаны ўсе удзельнікі, сярод удзельнікаў значыўся і Байкоў. Такім чынам, падчас акупацыі ён знаходзіўся ў Мінску, займаўся выдавецтвам школьных падручнікаў, і там гэта мовазнаўчая канферэнцыя датычылася якраз правапісу, тэрміналогіі, якія ўжываліся ў падручніках. Байкоў быў сярод удзельнікаў гэтай канферэнцыі, аднак ён не выступаў, і там дадзены непоўны пратакол, невядома дакладна, як там што гаварылі іншыя, але цікава, што ён папаў у пратаколе гэтай канферэнцыі, фігуруе даклад Антона Адамовича, вядомага літаратурнага крытыка, літаратуразнаўца, які пасля быў на эміграцыі. І вось ён рабіў даклад як рэдактар пра сітуацыю ў правапісе, ў тэрміналогіі, ў падручніках. Яны абмяркоўвалі, між іншым, у якой меры патрэбны наватворы, новыя словы ў падручніках. Рэч у тым, што ў гэты час фактычна не было нейкай каардынацыі, у падручніках была вялікая непагоджанасць у параўнанні з тым, што было раней. І цікава, што вось нейкія рэчы, якія абмяркоўваліся вельмі актыўна ў 20-е гады, ў 30-е гады, яны ж абмяркоўваліся на гэтай мовазнаўчай канферэнцыі у Мінску у студзені 42-го, па-моему, все-таки 42-го. Дык вось, у рэфераце Антона Адамовича ёсць адзін цікавы момант,
Байков знаходився в залі, як я розумію. Антон Адамович згадував історію. Ён сам же друкаваўся ў 20-е гады, добра ведаў розныя акалічнасці з першых вуснаў і гэтым карыстаўся і актыўна пазней, калі ён пісаў працы па гісторыі беларускай літаратуры, то ён іх трактаваў часта з пункту гледжання вось гэтых сваіх не толькі чытання тэкстаў, а вось сведапоглядаў канкрэтных людзей, як ён іх ведаў і так далей. Ну, коротко скажу, напрыклад, вось аповесць «Салавей» з Мітрака Бядулі, добра нам знаёмая па школьнаму курсу, паводле Антона Адамовича, пад гэтымі персонажамі былі па праўдзе зашыфраваны, гэта была алегорія, былі зашыфраваны рэальныя людзі, рэальныя асобы 20-х гадоў, ну, што там, Ксёндз Курашкевич, так? І ось Антон Адамович говорив, это Петухович, это літаратуразнавец Петухович, і іншыя там такія рэчы. Так вось, Антон Адамович вельмі шмат ведаў рэальна пра тое, як што адбывалася ў 20-е гады, бо ён сам быў удзельнікам. І вось ён у сваім дакладзе, згадваючы сітуацыю узвышша, палемікі 20-х гадоў, вось што ён напісаў, што ў 20-е гады была барацьба часопіса «Узвышша», аўтараў часопіса «Узвышша» з байкоўшчынай, якая выяўлялася ў тым, што Байкоў, як аўтар расійска-беларускага слоўніка, там жа Антон Адамович напісаў: Степан Некрашевич, по правде, прозвище Степана Некрашевича поставлено там просто так. Таким чином, Антон Адамович ствердзіў, што слоўнік 28-го года – гэта слоўнік Байкова. Ну, толькі, або ў першую чаргу, у кожным разе там непасрэдна напісана, што прозвище Степана Некрашевича там згадваецца выпадкова. Ну, а Байкоўшчына, у цэлым, бачым, вось такая назва Байкоўшчына. Значыць, гэта вось кепская тэндэнцыя ў слоўніках 20-х гадоў, калі там было многа штучных недарэчных слоў з аднаго боку, а з другога боку была всякая там нецэнзурная, кепская, вось такая лексіка. І гэта было на руку ворагам беларускай мовы. Вось акупацыйны перыяд, Антон Адамович, 42-й год, вось у якім выглядзе Байкоў увайшоў, ну, калі не ў гісторыю беларускага мовазнаўства, не ў гісторыю беларускай літаратуры, вось у якім выглядзе ён і фігураваў у галоўным дакладзе, у дакладзе галоўнай асобы Антона Адамовича на гэтай канференцыі ў Мінску ў 42-м годзе. Я хацеў бы сказаць, што фактычна вось гэтыя святочныя даты Дні роднай мовы, яны, ну, выпадкова так атрымалася, я, вядома, жартую, не маюць дачынення да Міколы Байкова, таму што беларуская мова не была роднай мовай Міколы Байкова у тым плане, у якім цяпер хоча Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, Дэпартамент па народанасельніцтву, каб усе краіны, значыць, што яны разумелі пад роднай мовай падчас правядзення перапісу насельніцтва. Ну, як мы ведаем, што з падачы Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, звяртаю вашу увагу, это не наша мясцовая ініцыятыва, і ўвогуле правядзенне перапісаў аплачваецца нават не намі, а вось якраз аплачваецца Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, таму што яна спрыяе правядзенню перапісаў у розных краінах. І вось там гэтая фармулёўка, што родная мова – гэта тая мова, якой чалавек першы стаў гаварыць у дзяцінстве. Вось гэта фармулёўка роднай мовы. І ў гэтым плане Байкоў не ўпісваецца ў гэтыя нашы святочныя імпрэзы, таму што ён быў з Тверскай губерні, ён быў рускім, і пасля ён скончыў Маскоўскую духоўную акадэмію ў 1913 годзе. Ну, і як
я так разумею, може бути не по размеркаванні, але по размеркаванні оказався в Мінську. І ось ён тут працював у Мінську, у Мінській духовній семінарії, викладав педагогіку, викладав філософію. Ввогуле, коли ён учился в Московской духовной академии, то он проявил великую цікавость до истории философии. И как раз сегодня у Фейсбуку мне нагадал Владимир Ляховский, такий историк. Я у Фейсбуку вчора написал, что збираючися ісці сьогодні, я думаю говорить про тое. И вот я там обозначил 7 пунктов. А Ляховский мне написал, а треба 8 пункт про тое, як Байков хотел стать философом у Московском университете, але профессор Шпет зарезал его, раскритиковал, и таким чином Байков не поступил в адъюнктуру, не стал философом. Ну, я сказал, что дякую тому Шпету, иначе тому, что, махчима, российская философия обогатилась философом Миколаем Байковым, а мы б не имели такого выдатного мовознавца, як Микола Байков, русский человек, який з 1913 года оказався в Мінську, а якраз ровно 100 годов тому назад працавали такие белорусские наставницкие курсы белорусоведные для падрыхтоўкі настаўнікаў. Іх спачатку арганізавала органы БНР, а пасля і яны былі і далей. І вось гэтыя курсы якраз працавалі на пераломе 18-го года, а ў першай палове 19-го года. І вось ровно 100 годов тому назад на гэтых курсах Николай Байков познаёміўся з беларускім рухам, з прадстаўнікамі беларускага руху, вельмі моцна прасякнуўся ім, як ён пасля пісаў у сваёй біяграфіі, і захацеў служыць для адраджэння беларускай культуры. Гэта ён пісаў сваёй аўтабіяграфіі, якую ён падаў, там была нейкая установа, універсітэцкая камісія, яшчэ не было беларускага дзяржаўнага універсітэта. Ён там напісаў, я хацеў бы працаваць у беларускім дзяржаўным універсітэце. Ну, карацей, ён з аднаго боку ён як бы прадэманстраваў лаяльнасць да мясцовых уладаў, а з другого боку ён сапраўды быў вельмі добра падрыхтаваным кадрам, чалавекам, які цікавіўся ў розных адукацыйных праблемах, філалагічных праблемах. Ну, як я сказаў, філалагічныя праблемы былі для яго, можа быць, спачатку не ў першую чаргу, таму што ён пісаў дысертацыю па гісторыі філасофіі, і вось, знаходзячыся ў Мінску, працаваў з дысертацыяй, але, як напісаў Германович, верагодна, ў Мінску не было належных матэрыялаў, ну, плюс пасля акалічнасці ваенныя, і ён змусіў кінуць гэтыя свае справы. Праўда, пасля ён працаваў у Мінскім настаўніцкім інстытуце і выкладаў там педагогіку, і выкладаў там філасофію, і ў той час ён падрыхтаваў падручнік, дапаможнік па гісторыі старажытнай антычнай філасофіі, і ён здаў нават у выдавецтва гэты дапаможнікі, як быццам бы 3 аркушы гэтага дапаможніка былі надрукаваны. І вось Германович піша, што якраз на аснове гэтых 3 аркушаў, гэтыя 3 аркушы былі пасланы Шпету, і вось Шпет як бы забракаваў філасофскія намаганні Міколы Байкова, і яшчэ раз кажу, дзякуй яму вялікі за гэта. Калі гаварыць пра нейкія яшчэ такія далікатныя, спрэчныя моманты біяграфіі Байкова, скажу вось яшчэ пра што, і гэта ўжо, ну, як бы я нідзе гэтага не абнародаваў, можа быць, таму што там і няма як бы такіх добрых, нармальных звестак.
Вот что я хочу сказать. Калі говорить про 30-е годы, я фактично, можна сказати, нічого не ведаю про Байкова. Ён быў тут у Мінску, працаваў там у рекламном бюро, яшчэ нешта выконваў, ну, відаць, можа, нешта перакладаў, але вось нешта такое аўтарскае, каб там нешта засталося за подпісам Байкова, я такога не памятаю, хаця, можа быць, мне нешта там было аднойчы нешта сустрэлася, там у 33-м годзе ці 34-м годзе нейкі быў там пераклад Байковым зроблены. Ну, карацей, 30-е гады Байков у Мінску астаўся жывы, не быў рэпрэсіраваны, але што і як ён рабіў, нічога не вядома. Калі гаворка ідзе пра Мінск 41-44 годаў, вось ён у 44-м годзе пакінуў Мінск, выехаў на запад і працаваў у Берліне, то, ну, от вядома ягоная пасада, чым ён займаўся, вось вядома, што ён быў удзельнікам гэтай мовазнаўчай канферэнцыі, але нічога фактычна больш не вядома. У мяне быў студэнт, які ў пачатку гэтага стагоддзя ці тысячагоддзя пісаў дыпломную работу на тэму беларускае мовазнаўства 1941-44 гадоў. І гэтая дыпломная работа ў мяне захавалася, ну я не ведаю, чаму, як бы мы тады ён зрабіў пару публікацый як студэнт. Можа быць, я не памятаю, тады была магістратура ці не была. Карацей, ён не пайшоў у аспірантуру і фактычна вось гэтая ягоная праца проста засталася ў мяне. Яна ў мяне захоўваецца, ляжыць, чакае свайго часу. Я думаю, што яна занадта доўга чакае свайго часу, відаць, яе трэба было б абнародаваць. Дык вось, калі ён пісаў сваю працу, мы з ім часткова абмяркоўвалі, ці ён глядзеў, якія былі публікацыі ў 42-м, 43-м, 44-х годах. Тут былі дыскусіі пра фарміраванне беларускай мовы, як што трэба было прабіць. І, відаць, мы ўжо ведалі, ці я не памятаю, ці мы ведалі на той час, можа быць, і не ведалі, што, а можа ведалі, што Байков быў тут у Мінску. І вось толькі в адной з публікацый, і аўтар быў нехта Крыніца, мы пачыталі, так паглядзелі, я яму сказаў, у мяне такое ўражанне, што гэтым аўтарам мог бы быць Мікола Байков. Рэч вось у чым, што там, ну, як бы з аднаго боку, як бы пасыл артыкула пярэчыў Байкову, часткова пярэчыў Байкову узору 1920-х гадоў. Хто такі Байков у 1920-е гады? Байков, прямо скажем, галоўны плурыст у беларускай мове. Гэта, вось і у чым праблема ёсць Байкова, што ён працаваў са Степанам Некрашевічам і разам рабіў слоўнік. Ён працаваў яшчэ раней з Гарэцкім, рабіў слоўнікі. Слоўнік вайсковы таксама зроблены ў суаўтарстве. І найлепшыя ягоныя дасягненні, слоўнікі, зробленыя са Степанам Некрашевічам, ну, яны суаўтарскія. І вось я так припамінаю, по-моему, калі Германович, напрыклад, пісаў пра Степана Некрашевіча, то ён пісаў пра слоўнікі, а пасля ён пісаў асобна, у яго там раздзел быў пра Байкова, і там ён асобна пісаў, по-моему, пра гэтыя слоўнікі, але гэта ўсё ж такі працы дваіх чалавек. І, ну, як бы, заўсёды складана сказаць, гэта Некрашевіч ці Байков. Хаця, вось меркаванне Антона Адамовича наконт таго, што ў слоўніку 28-го года прозвішча Некрашевіча стаіць проста так, а праўдзівы аўтар гэта Байков, прымусіла мяне задумацца. Рэч у тым, што там у прадмове гаворыцца пра тое, што як рабіўся слоўнік, што на працягу пэўнага часу адзін з аўтараў знаходзіўся ў доўгай камандзіроўцы. І гэтым чалавекам, які знаходзіўся ў доўгай камандзіроўцы, быў Степан Некрашевіч. І
Акрамя таго, ўсё ж такі Сцепан Некрашевіч гэта начальнік, гэта кіраўнік, гэта кіраўнік аддзела мовы літаратуры Інбелкульта, гэта кіраўнік слоўнікавай камісіі, чалавек на пасадах. А ў Байкова намного менш сціплая пасада, пачынаючы з часу стварення Інбелкульта. Ён быў сакратаром слоўнікавай камісіі. І фактычна, па праўдзе, я нават што мне трошкі сорамна, праўда, в гэтым прызнацца, але калі гаворка ідзе пра слоўнікавую камісію узору 1922 года, то я нават і кепска ведаю, хто ўваходзіў у гэту камісію. Баюся, што ў гэтую камісію ўваходзілі Сцепан Некрашевіч і Мікола Байкоў. У сэнсе, ці быў там трэці, чацвёрты хто-небудзь. Ну, вось, конечно, я там не ведаю, зараз не припамінаю, калі там Епімах Шипіла з'явіўся ў Мінску, ён увайшоў у камісію, але Епімах Шипіла не мог быць такім ужо работнікам непасрэдным. Ну, в сэнсе, які б выконваў асноўныя віды работы. Ён ужо быў там редактарам, напрыклад, ну і проста гэта чалавек быў такога паважанага ўзросту. І, па-мойму, вось бюлетэні Інбелкульта, якія існуюць, яны пачынаюцца з 25-го года, з 26-го года. А зараз, можа быць, я калісьці працаваў у архіве, у мяне там ёсць выпіскі, карацей, я не паглядзеў вось цяпер пералікі дакументаў і, кажу, цяпер не гатовы сказаць, колькі людзей працавала ў слоўнікавай камісіі ў 22-м годзе. Так вось я думаю, што несумненно, Байков там был вельмі важной фигурой, вельмі важным работником. И он, как правая рука Степана Некрашевича, выполнил, несумненно, вельмі шмат работ. И вось, считая околичность, что Антон Адамович у гэтым сваім реферате, он так сказал, что авторы кепска ведали беларускую мову, и вот яны там нешта там вытварали. Я так разумею, что у Байкова была такая, міжволі, про это, может быть, не вельмі добра хотелось обговорить, але я думаю, что паколькі ён был русский, паколькі ён не был белорусом, то, конечно, на фоне таких заслуженных людей, як Езэп Лёсік, як Степан Некрашевич, як Ластоўскі, якія вядомыя, як змагары за беларускую мову, за беларускую ідэю, за беларускую дзяржаву і так далей. І ў гэтым плане, магчымасці кар'ерныя, магчыма, у Байкова маглі быць нейкія такія зніжаныя. Гэта часткова назіраецца на навуковай кар'еры таксама Цвяткова, які не быў беларусам і які, нягледзячы на выключную кваліфікацыю, на выключныя здольнасці, на вельмі шырокі светапогляд. І вот Цвятков, напрыклад, і Байков не зрабілі такой кар'еры, якой бы нам хацелася. І калі, напрыклад, гаварыць пра мовазнаўства 20-х гадоў, не толькі ў такім агульным асяроддзі, але і сярод спецыялістаў, мы б сказалі, там, конечно, Лёсік вельмі вядомы. Зразумела, што Некрашевіч з Байковым як укладальнікі слоўнікаў, але аблічча Байкова самога як вось такой фігуры вельмі важнай, якая не проста рабіў слоўнікі, а які меў нейкія канцэпцыі ў галаве, вылучаў гэтыя канцэпцыі, рэалізоўваў. У гэтым плане, можа быць, Байков менш вядомы. Так вось, вяртаючыся да рэплікі пра тое, што Байков, магчыма, быў бацькам-заснавальнікам беларускага пурызму у слоўнікавай, у лексікаграфічнай справе. І рэч у тым, што Степан Некрашевич пасля заснавання Інстытута беларускай культуры, а дакладней сказаць, відаць, яшчэ, можа быць, трошкі раней, рэч у тым, што калі з'явілася першая падборка, першая інфармацыя пра Інстытут беларускай культуры,
Степан Некрашевич надрукаваў такую уводную інфармацыю, што такое інстытут беларускай культуры, якія правілы, падыходы, якія прынцыпы стварення слоўнікаў. І вось там была апублікавана гэта славутае выказванне пра тое, што камісія арыентавалася, это навукова-тэрміналагічная камісія, яна арыентавалася на словы, існуючыя ў жывой народнай мове, а калі не існавала слоў, якіх былі ў жывой народнай мове, дакладней, словы існавалі, але тэрмінаў было мала. І як пісаў Некрашевич, там ботанічная тэрміналогія, энтамалагічная, вельмі добра маглі браць з народнай мовы. Таму што ў народнай мове любая травінка, любая кузурка мае сваю назву, і гэтыя назвы могуць трапляць у тэрміналогію. Калі гаворка ідзе пра матэматычную тэрміналогію, вось ён там сказаў, калі гаворка ідзе пра псіхалагічную тэрміналогію, то ў народнай мове такіх тэрмінаў у сціслым значэнні гэтага слова няма. І ў гэтай прычыне камісія апынулася перад сітуацыяй, перад дылемай, ёй патрэбна было або ствараць новыя словы, або браць, запазычваць чужыя словы. І вось камісія, і там такая фраза, кіруючыся прынцыпамі чэхаў, вырашыла ствараць новыя словы на аснове каранёў элементаў беларускай мовы. І гэта даволі такая цікавая сітуацыя ў нашай беларускай сітуацыі, таму што ўсё ж такі наш практычны досвед, часткова і тэарэтычны, так скажем, абмежаваны ў першую чаргу нашымі непасрэднымі суседзямі. Вот на ўсходзе рускія, на захадзе Польшча, Украіна, Літва. Вось фактычна, адкуль мы непасрэдна чэрпаем там нейкія крыніцы, нейкія элементы, ідэі нейкія, можа быць, выкарыстоўваем, пазычаем, нешта вось такое. А тут зрабілі так, як чэхі. Трэба было мець такога чалавека, які ведаў бы пра гэту практыку чэхаў. І ведаеце, што якраз у пачатку 22-го года у першым нумары часопіса «Вестник Народного комиссариата просвещения», дзе друкаваліся тэрміналагічныя падборкі у 1921 годзе, Байкоў, рэцэнзуючы адну працу, там па методыцы ці нешта такое, ён там напісаў, што трэба пры стваренні тэрміналогіі арыентавацца на жывую народную мову, і там ёсць прамая такая рэпліка з пытальнікам. Стварылі ж чэхі сваю народную навуковую тэрміналогію. Разумееце, пра тое, як чэхі стварылі сваю народную навуковую тэрміналогію, ведалі ўсё ж такі не ўсе, ведалі адукаваныя людзі. І вось гэта адукаванасць, гэта было ў артыкуле Байкова на пачатку 22-го года, простая спасылка на чэшскую практыку. І вось я сказаў, што як прынцып працы камісіі гэта было дадзена ў тэксце, пад якім стаяў подпіс Степана Некрашевича. Але я подумаю, што, не ведаю, можа быць, Степан Некрашевич таксама быў вельмі заняты, і ще раз паўтараю, ён быў арганізатар, ён быў кіраўнік, а, відаць, у яго з Байковым былі вельмі добрыя адносіны, яны, магчыма, абмяркоўвалі, і, магчыма, вось, Байкоў, можа быць, падкінуў гэту ідэю, і вось непасрэдная спасылка ў Некрашевича была пры характарыстыцы працы правапіснай тэрміналагічнай камісіі. А пасля яшчэ сам Байкоў у сваім артыкуле ў рэцэнзіі пачатку 22-го года непасрэдна спаслаўся на чэшскую практыку. Калі гаварыць вось пра такі стылістычны, філалагічны кругагляд Байкова, яшчэ мне вельмі спадабалася, і я гэта цытаваў, меркаванне Байкова
пра стварэнне тэрміналогіі, беларускай тэрміналогіі ў індэлкульце. Ён параўнаў гэта стварэнне з тым, як тварілася тэрміналогія ў рускай мове ў 18 стагоддзі. І ён там напісаў, што у 18 стагоддзі ў рускай мове тварілі тэрміналогію на ўзор нашых індэлкультаўцаў. Ну, вядома, можна было б напісаць наадварот, што індэлкультаўцы тварілі на ўзор там рускіх у 18 стагоддзі. Ну, але гэта нюансы. Але я просто вось пра што. Што, разумееце, Байкова адэкватна ацэньваў узровень развіцця, ступень апрацаванасці, завершанасці беларускай мовы. І, між іншым, некаторыя ягоныя меркаванні увайшлі ў гісторыю беларускага мовазнаўства. Шакун, калі яму трэба было спаслацца на тое, што ў 20-е гады беларуская літаратурная мова знаходзілася в стане свайго незавершанага фарміравання, Шакун спаслаўся не на каго іншага, а якраз на Байкова. У Байкова быў такі выраз у адным з артыкулаў 1920-х гадоў. Так вось, вяртаючыся да індэлкультаўцаў 20-х гадоў і рускіх тэрмінолагаў 18 стагоддзя. Ну, я хочу сказаць, што гэта вельмі важна для гісторыкаў, калі мы параўноўваем беларускую мову з іншымі мовамі. Ну, вот мы часто любім параўноўваць з рускай мовай, то несумненна трэба вельмі добра ўлічваць вось гэтую розніцу гістарычнага шляху, ступені развіцця беларускай мовы. І я думаю, вось такое параўнанне, калі яно датычыцца якраз тэрміналогіі, індэлкультаўскі перыяд і 18 стагоддзя ў рускай мове, гэта, можа быць, нам не вельмі прыемнае такое параўнанне, але яно правільнае, дакладнае, таму што калі, вось, напрыклад, Артём Ефімович, Баханько у сваёй манаграфіі браў і проста параўноўваў беларускую мову 20-го стагоддзя з рускай мовы 20-го стагоддзя. І гэта, конечно, было, мне здаецца, не вельмі добра, таму што, ну, ўсё ж такі абсалютна зразумела, што яны знаходзіліся на розных ступенях развіцця, і не заўсёды, ну, там можна было рабіць вось такія параўнанні. Я ўсё гавару пра такую кваліфікацыю Байкова, пра такую славістычную кваліфікацыю Байкова, в сэнсе там апеляцыі да чэшскага досведу, апеляцыі да гісторыі фарміравання рускай тэрміналогіі ў 18 стагоддзі. Ай, ну я бачу, што я скачу туды-сюды, вяртаюся да Крыніцы у 42-м годзе публікацыя тут у Мінску, калі мы з маім дыпломнікам вырашылі там, ну, разумееце, в гэты час як бы навуковы ўзровень дыскутантаў быў не вельмі высокі. Это не Инбелкульт, это не Академия наук, это простые допоможники, подручники. Конечно, Антон Адамович фигура значная, и там был Антон Лёсик, до речі. Антон Лёсик выступал на этой конференции. И яны там абмяркоўвалі, як перавыдадзены Бранислав Тарашкевич. Так вось, там у гэтым артыкуле Крыніцы там былі такія нейкія кваліфікацыі гукаў беларускай мовы, там з указаннем на артыкуляцыю, дарсальны, там нейкія такія былі тэрміны, што я просто тады, як ён гэта мне паказаў, я падумаў, што ну такіх слоў ніхто просто ведаць не мог, акрамя добра адукаваных людзей. І вось я зараз не памятаю, ці ён это напісаў там у дыпломнай працы, мы з ім это абмяркоўвалі, ці толькі скончылася тым, што мы это абмеркавалі. Вось М. Крыніца, правда, больш відаць публікацыі гэтага М. Крыніцы не было, што гэта быў артыкул напісаны Міколам Байковым падчас акупацыі, калі ён знаходзіўся тут у Мінску. Ну, гэта пад пытанне. Увогуле я забыўся сказаць, ну, але я думаю, гэта рэчы, можа быць, даволі добра вядомыя.
што Байкоў не быў толькі мовазнаўцам, і ён быў, у яго даволі многа, асабліва ў першы перыяд прац, прысвечаных педагогіцы. Ён быў журналістам, ён спачатку быў супрацоўнікам часопіса «Школа і культура Савецкай Беларусі», по-моему, так, у 21 годзе. Пасля ён супрацоўнічаў з часопісам «Вестник Народного комиссариата просвещения СССРБ», і там друкаваў розныя рэцэнзіі, інфармацыі пра розныя педагагічныя, розныя метадычныя з'явы і так далей, і так далей. І гэта была вельмі добрая журналісцкая праца, вельмі добрая інфармацыйная праца для тагачасных людзей. Ён гэта рабіў як бы пад эгідай наркамата асветы. Між іншым, захаваны хорошы, добры дакумент, на жаль, я яго зараз у спешцы не знайшоў, але мне яго не вельмі складана знайсці, з часу працы Байкова у часопісе «Школа і культура Савецкай Беларусі». І вось там ён, значыць, быў, відаць, сакратаром гэтага часопіса, ці што. Вось далей быў часопіс «Асвета», ён там супрацоўнічаў вельмі шмат, туды пісаў розных рэцэнзій. І вось, калі ён быў супрацоўнікам часопіса «Школа і культура Савецкай Беларусі», ёсць такі дакумент в архівах пра тое, як Байкоў, пра абутак Байкова. Значыць, відаць, яму трэба было бегаць паміж аўтарамі, рэдакцыямі па розных месцах, у яго парваліся ботинкі, не то боты. І ён піша заяву па сучаснаму Сабес, значыць, у наркамата асветы, піша, што я вот сакратар, значит, часопіса там «Школа і культура», я тут бегаю по горадзе, у мяне парваліся боты, і мне вельмі незручна працаваць, таму што, ведаеце, босаму па бруку бегаць вельмі незручна. Я амаль што блізка да тэксту працытаваў. Это вядомая сітуацыя, калі ў пачатку 20-х гадоў было забеспячэннем складана, і калі навукова-тэрміналагічная камісія был отдаден загад на науково-терминологичную комиссию, там было написано, что должны в спешном порядке за 3 месяца сделать терминологию, но там было написано, что на время выполнения этой работы освобождается от всех других обязанностей и удовлетворяется жалованием и пайком. Разумеется, атрымаць паёк у 1921 годзе на тое, каб выдумывать беларускія тэрміны, гэта было, я лічу, вельмі добрай кар'ерай. Гэта было вельмі добрым дасягненнем. Гэта савецкія чыноўнікі, прабачце. І там Лёсік, напрыклад, ён так жыў так хорошо, ён не лічыў там грошы і так далей. Ну, дарэчы, калі ўжо на тое пайшло, такога типу документы апублікаваны і ў зборніках, прысвечаных Яну Купалу, калі там написано, что ему там, я не памятаю, ці табак ему выдавали, ці то цигареты, значит, за хорошую службу, значит, там, ось про Якуба... Запрыцкий, на что ты намекаешь? Я намекаю на то, что праца терминологов цанілася, говорю про, і што яна павінна цаніцца. Яна цанілася у 21-м годзе, у 22-м, бо... таксама павінна цаніцца. Боты давалі, цыгареты. Вось дакумент ёсць на Якуба Коласа, значыць, калі Якубу Коласу, можа быць, нават, прабачце, як члену правапісна-тэрміналагічнай камісіі, яму была праведзена электрычнасць і значит, на одну лямпочку, по-моему. Есть такие документы. Но я ни на что не намекаю, я просто хочу, ну, хотя, может быть, и намекаю, я хочу вернуть нас у атмосферу 100-годовой давности, как зразумець, у якіх умовах працавалі наши папярэднікі. Ну і я цяпер, выкладаючы студэнтам, штораз ім нагадваю пра тое, што вось мы напярэдадні, дарэчы, 100-годдзя правапісна-тэрміналагічнай камісіі будзе праз 2 гады, і напярэдадні 100-годдзя Беларускага дзяржаўнага універсітэта. І, ну, калі у мяне ёсць нагода, я нагадваю студэнтам Беларускага дзяржаўнага універсітэта пра пачаткі, як гэта было непросто, і говорю, напрыклад, про тое, што
праца пачыналася ў непрыстасаваных памяшканнях, якія не апальваліся, сядзелі ў кажухах. Тады яшчэ не было глобальнага пацяплення. І я думаю, значит, это сядзелі ў кажухах, І дзьмухалі. ой, дзьмухалі на рукі, і, значит, і між іншым, калі засноваўся Беларускі дзяржаўны універсітэт, была такая дапамога з боку расійскіх універсітэтаў, приехала, я уже не памятаю, колькі там дакладна прафесароў, і некаторыя з іх засталіся, яны склалі як бы славу беларускай навукі, ну, такія людзі, як, напрыклад, Замотин, напрыклад, Щекоціхін, а нейкая частка людзей, прафесараў расійскіх не вытрымала гэтых цяжкіх умоў, і праз месяц-два пакінулі Мінск, і яны не сталі працаваць, і, ну, тым больш, ну, таму што я просто нагадую пра тое, у якіх умовах складаных і простых пачыналася, ну, такая прафесійная дзейнасць у нашай галіне. Такім чынам, Байкоў быў вельмі такой важнай фігурай, як журналіст. Ён многа друкаваўся з рознымі рэцэнзіямі, артыкулы на педагагічныя і іншыя тэмы ўжо ад пачатку 20-х гадоў вось у гэтых выданнях. І ён ад самага пачатку узяўся за слоўнікі. Хто, власна кажучы, першым напісаў пра беларускі лексікон у нямецкай апрацоўцы, пра сямімоўны слоўнік 1918 года, выдадзены ў Лейпцыгу. Гэта зрабіў Байкоў. Хто напісаў пра слоўнікі братоў Гарэцкіх, рэцэнзію першую? Гэта зрабіў Мікола Байкоў. Хто напісаў у 22 годзе артыкул «Агляд у слоўнікавай працы па беларускай мове», слоўнікавай працы ў беларускай мове? Гэта зрабіў Мікола Байкоў. І такім чынам, з аднаго боку, ён быў такі непасрэдна сачыў за лексікаграфічнай сітуацыяй, рэцэнзаваў, інфармаваў. Вось пачынаючы з 22 года, з часу стварення слоўнікавай камісіі, верагодна, ён сядзеў на слоўніках, на распісцы картак, на падрыхтоўцы картак. Між іншым, вось што хачу сказаць, калі гаворка ідзе, нагадаю пра тое, што у 1924 годзе выйшаў практычны расійска-беларускі слоўнік Байкова у суаўтарстве з Максімам Гарэцкім. 24 год. У 26 годзе гэты слоўнік выйшаў у другім выданні. І, уласна кажучы, вось якраз з гэтых слоўнікаў вядзецца адлік уласна навуковых слоўнікаў 20-х гадоў. Таму што пры ўсёй павазе да Максіма Гарэцкага, да братоў Гарэцкіх, з гэтыя першыя іхныя слоўнічкі, яны былі такія маленькія, яны былі непрэтэнцыёзныя. І, між іншым, Байкоў, пішучы пра слоўнікі Гарэцкага, ён заўважыў, што у першых слоўніках Гарэцкага вельмі шмат узята з Насовіча. І, між іншым, сам Гарэцкі, я зараз нешта мне выскочыла дакладна з галавы, ужо, по-моему, літаральна праз пару гадоў пасля таго, як выйшлі ягоныя першыя слоўнікі, Гарэцкі недзе сам напісаў, што там Насовіча, ну, ўжо так нешта многа, і так недахопам тое нашых слоўнікаў з'яўляецца, што там многа ёсць Насовіча. І літаральна гэта Гарэцкі зрабіў праз пару гадоў пасля таго, як былі выдадзены першыя слоўнічкі. Ну, па-першае, гэта ў прынцыпе вельмі цікава, як робяцца слоўнікі, у якой ступені нехта там, як, напрыклад, Ярушевіч у Маладэчне, задае сваім семінарыстам: ну-ка, давайте мне там беларускія словы, напрыклад. А нехта бярэ, напрыклад, там слоўнікі ранейшыя, папярэднія. Ну, я да таго, што несумненна ў слоўніках Гарэцкіх было шмат мясцовай, сваёй там лексікі. Гарэцкі вельмі добры пісьменнік і вельмі добры знаўца мовы, гэта несумненна.
Але тое, што там выкарыстоўваўся лексікон са слоўніка Насовіча, гэта несумненна вельмі важнае сведчанне, і таксама як і важнае сведчанне пра тое, што як пасля ён ужо прыйшоў да высновы, што гэта замнога. Ну, між іншым, я пра слоўнікі 24 і 26 года. Байкоў у супрацоўніцтве з Гарэцкім спрычыніўся да выдання сапраўды навуковых слоўнікаў. І што цікава, вось якраз калі гаварыць пра выданне 26 года, яно ўжо было рэвізаванае ў параўнанні з 24 годам, і там яны хацелі нармалізаваць беларускую мову, папраўляць. Яны пра гэта самі напісалі у выданні 26 года. Ну, выйшла так, што у 24 годзе было выданне іхнае слоўніка, 5000 экземпляраў вельмі хутка разышлося, яны былі ўсцешаны, былі абрадаваны, і яны ўбачылі, што ўжо беларусізацыя была, слоўнік запатрабаваны. Гэта было іначай у параўнанні са слоўнікам братам Гарэцкіх, тому што браты Гарэцкія напісалі слоўнік братам по патрэбе, якія па-беларуску сказаць хочуць, але вот не ведаюць, як сказаць. Это як бы для самаўдасканалення, так? А ўжо слоўнік 24 года Байкова і Гарэцкага, это слоўнік для практычнага ўжывання. І слоўнік 26 года выдадзены быў накладам 20 000 асобнікаў. У 4 разы больш, чым выданне 24 года. І яны самі пабачылі, адчулі, што як бы ёсць патрэба ў слоўніках, і ўжо трэба рабіць не проста там для сваіх сяброў, а трэба рабіць для ўсіх. А ўсе, гэта значыць, патрэбен дакладны слоўнік. І ўжо ў прадмове 26 года яны пішуць пра дакладнасць слоўніка і так далей, і нешта там нармалізуюць у параўнанні са слоўнікам 24 года. Ну, у мяне няма тут магчымасці гаварыць, Германович пра гэта пісаў. Яны скарацілі реестр, там скарацілі колькасць беларускіх дублетаў і так далей, і так далей. Ну, я не ведаю, я так бачу, што я ўжо амаль што гадзіну гавару і думаю, што гэта можа быць і так дастаткова часткова, таму што, як бы, я не думаю, што, можа быць, тут гучаць такія важныя рэчы, але наша мэта, як бы, адзначыць гэту важную дату, паговорить про такую важную особу, про такую важную персону. І сапраўды, я думаю, што Байку, вось так трошки атрымалася, што ён аказаўся ў ценю, што у яго шмат такой працы ў суаўтарстве, і ён не ўцякаў ад руціны. Трэба там распісваць карткі, ён распісваў карткі. Ну, тут не было магчымасці гаварыць пра тое, як яны з Некрашевічам працавалі у слоўнікавай камісіі пры стварэнні, пры выкладанні слоўніка жывой беларускай мовы. Это ўвогуле тытанічная праца, калі з дапамогай карэспандэнтаў, з дапамогай краязнаўчых арганізацый праца была арганізавана так, што у слоўнікавую камісію, трымайцеся за крэслы, 2500 чалавек у Беларусі тагачаснай даслалі свае матэрыялы. Ну, я ўжо там не памятаю, можа быць, часткова яны там недзе аб'ядноўваліся, ці там былі не персанальныя падборкі, але на месцах да збору слоў лексікі беларускай мовы ў 27-28 годах, у 26-м, мелі дачыненне 2500, каля 2500 чалавек у розных рэгіёнах. І мы ведаем, як бы, вынікі часткова апублікаваны. Вось
Віцебський словник, ці словник Шатерніка і відомі інші там люди, між іншим, ось Байков мав дочинення до публікації інструкцій, після до публікації того, як їх треба правильно записувати, коли картки оформлялися неправильно, і там була спеціальна публікація, де він тлумачив, як це робити. І, несумненно, ягоная заслуга тут вельми великая. Ну, я забыўся сказаць, ён жа быў яшчэ літаратурны крытык. Ён быў літаратурны крытык, выступаў пад псевдонімам Крывіч, неабыякім. У 1929 годзе быў апублікаваны ягоны зборнік. Хочу сказаць, што Байков, ну, увогуле ён лічыцца такім крытыкам, ну, як бы вельмі таким, может быть, советским, трохи, может быть, отсталым, але я хочу сказаць, што ён так вельмі шчыра прыняў тыя сацыяльныя, асабліва нацыянальныя зрухі, змены, якія тут былі ў Беларусі. І вось калі, напрыклад, там была беларусізацыя школы, ён пра гэта пісаў вельмі так, з такім імпэтам, з такой ахвотай. Яму гэта падабалася, што у Беларусі уводзіцца беларуская мова, пераводзіцца на беларускаму чалавеку. Яму гэта падабалася. І, значыць, гэта настолькі яму падабалася, што ён чытаў літаратуру, і ён быў літаратурным крытыкам. Ён адным з першых пісаў артыкул пра новую зямлю Якуба Коласа. У яго ёсць артыкул пра Яна Купалу, яго месца беларускай літаратуры. У яго ёсць рэцэнзіі на Платона Галавача, на паэтаў. Між іншым, я забыўся што сказаць, у гэтых сваіх літаратурна-крытычных артыкулах у яго заўсёды вельмі часта ёсць нейкія заўвагі наконт мовы розных аўтараў. І рекламую самога сябе, я здаў артыкул, прысвечаны таму, як у беларускай лінгвістыцы асвятляецца мова твораў Цішкі Гартнага. Ну, просто зрабіў такі агляд на працягу часу, хто, як, калі што пісаў пра мову твораў Цішкі Гартнага. Так вось, калі гаварыць пра Байкова, ну, між іншым, у Байкова быў і гістарыяграфічны нарыс, біяграфічны нарыс пра Гартнага у сувязі з юбілеем Гартнага. Ну, увогуле, як бы, яму падабаўся Гартны, дык вось ён рэцэнзаваў другую кнігу «Сокал Целіны», і сярод іншага Байков напісаў, там на Гартнага ў часопісе «Узвышша» былі нейкія такія кепскія артыкулы, значыць, вось там, між іншага, Байков напісаў, пішучы пра Гартнага, ён напісаў, што лексікон Гартнага багацейшы за лексікон любога іншага тагачаснага беларускага пісьменніка. Так што мы ведаем Чорны, несумненна, Купала, несумненна, Колас, а вось паводле меркавання Байкова лексікон Гартнага багацейшы за, калі гаварыць, мова канкрэтнага пісьменніка. Ён карыстаўся большай колькасцю слоў, ну, так палічыў Байков, у параўнанні з рознымі іншымі аўтарамі. Ну і, конечно, я не маю такіх паўнамоцтваў, я не літаратурны крытык, але маю увагу звярнула тое, што у 26-м годзе у Гартнага быў артыкул «Беларуская літаратура у 25-м годзе» ці проза. У 27-м годзе артыкул «Беларуская літаратура у 26-м годзе». Мне припоминается Белинский. Разумеется, это трэба было быў пэўны час для таго, каб літаратурная крытыка дарасла до таго, каб нехта мог узяць агляд літаратуры пэўнага года. Ну, таму што, взять, напрыклад, мяне, я могу написать рецензию на нейкую книжечку. Ну, еще на какую-нибудь книжечку. А уже написать там агляд літаратуры развіцця цэлага года, это, пробачце, это трэба быць Белінскім або Міколам Байковым. І, разумееце, калі гаварыць пра жанры літаратурнай крытыкі, такі агляд, гадавы агляд літаратуры, гэта сведчанне пра пэўны ўзровень літаратурнай крытыкі,
І гэта рабіў якраз Байкоў. І нават калі гаварыць пра гэта яго выданне кнігі зборніка 1929 года, я паглядзеў одну рэцэнзію і таксама паглядзеў артыкул пра гэтую кнігу, і артыкул не абы каго, а Лукаша Бенда, дзе ён так там моцна крытыкаваў Міколу Байкова. І там написано, что там выглядае з таго, ну, может быть, я просто не ведаю літаратурнай крытыкі. Яшчэ не было як бы ў модзе выдаваць зборнікі літаратурнай крытыкі канкрэтнага аўтара. І вось в одной рэцэнзіі пішецца, вот нешта тут так Байков придумаў выдаць зборнік сваіх артыкулаў. А што тут такое дзіўнае? Пасля Бенда таксама напісаў. В сэнсе, ён нават у літаратурнай крытыцы ну, быў нейкай такой значнай фігурай, і між іншым, вось як пісаў Бенда, ён там быў таксама як бы саматужнікам у баку. Ну, рэч у тым, што ў літаратурнай крытыцы былі вельмі вострыя, яркія бойкі паміж прадстаўнікамі розных літаратурных груповак, Полымі, Белак, там Узвышша, Маладняк, пакуль ён быў і так далей. А вось Байков быў такі сам па сабе. Я то неяк нават думаў, што ён там быў, відаць, можа, у Полымі. Не. Ну, відаць, апошняе, што я скажу, што мяне больш за ўсё турбавала, што доўгі час, і вось пра што я ўжо часткова пісаў, і думаў, як жа мне тут у гэтым асяроддзі вось пра гэта сказаць, каб было культурна. Значит, и я бачу, говорил про это не сказал, и теперь треба сказать. Тем более, что я у Фейсбуку написал такой конкретный пункт, это за что Байкова не мог терпеть Владимир Дубовка. Так вот, Владимир Дубовка был, ну так сказать, нехороший человек. Рэч у тым, што ён чамусьці лічыў сябе кваліфікаваным мовазнаўцам. І ён абсалютна беспадстаўна бэсціў Степана Некрашевіча, Міколу Байкова. Вось калі гаворка ідзе пра рэцэнзіі на расійска-беларускі слоўнік 28 года, у часопісе «Узвышша» была надрукавана рэцэнзія. І я калісьці сам перадруковаў гэтую рэцэнзію для часопіса «Архэ», для тэматычнага нумара пра лінгвістыку 20-х гадоў, і я на той момант не дагледзеў, ужо на той момант былі апублікаваны нейкія рэчы, і там была такая гадкая, такая брыдкая рэцэнзія, такая в камсамольскім стылі. Значная частка присвечена реестру слоўніка, а в реестре столько-то там церковных слов, и там и Богородица, и крестит туда-сюда, и он этому солит там, ну, ледве что не на пару сторонках, и дае великие перелики слов, и что-то наше выдавецтво выдае церковную терминологию, может быть, не особенно, значит, а вот автор бачыў крапіла, пачынае, ну, крацей вот на эту тему, что в словнику там есть Бог, Боженька и так далее, божественные слова, автор этой рецензии «К-зны», а это был Дубовка. Но я на той момент не думал, я думал некий, вот некий «К-зны», значит, может писать такую дурь. Пасля там еще была частка, присвеченная тому, что у словнику Байкова, Некрашевича, вот есть такие словы не вельми, ну, мілагучныя, не вельмі добрыя для адпраўлення там фізіялагічных патрэб чалавека. І вось такія словы, маўляў, вот такія, якія можа дрэнна пахнуць, і вот нешта вот такое, там бывалі такія словы. І гэта таксама патрапіла на пяро Владимиру Дубовку, і ён взяў гэта, распісаў. А там такія словы, як вот туды-сюды, а ў беларускай мова прыгожая, такіх слоў нема, і так далей, і так далей. І між іншым, калі Антон Адамович у 42-м годзе вспамінаў пра тое, што вот бачыце, яны там у слоўнік уключалі там нейкія такія кепскія словы і так далей, гэта дзякуючы таму, што Владимир Дубовка там напісаў. Ну, а паколькі у Дубовкі была неверагодная амбіцыя
лічыць сябе мовазнаўцам, і гэта добра відаць з перапіскі ягонай, якая ўжо апублікавана даволі даўно. І ён пераймаўся, каго тут выбіраюць акадэмікамі. Вось калі, напрыклад, Некрашевіча там выбіралі акадэмікам, ён пісаў, я нават слоў не магу ўжыць, гэтыя словы апублікаваныя. Можна паглядзець, якія словы ўжываў Владзімір Дубоўка, калі тут выбіралі акадэмікамі і выбралі там, напрыклад, Некрашевіча, а не Владзіміра Дубоўку. Значыць, і Владзімір Дубоўка, ён рабіў пераклад азербайджанскага аднаго паэта і ўзяў там нейкае слово, выкарыстаў гэта слово было байкуша. І ён пасля напісаў, байкуша гэта у азербайджанцаў, гэта, значит, нейкі кепскі чалавек, просто сказаць, это шкоднік на фронте культурнага будаўніцтва. І, значыць, трэба сказаць, што такія байкушы ёсць у нашай сітуацыі. Яны робяць слоўнікі практычныя, і і слоўнікі уводзяць бажэственныя словы, і, значыць, і нейкія вось такія, і пасля ў яго паэма ёсць і прокуровых ветразі і ўзвівы. І ён там, байкушы гэтыя, значыць, фігуруе. Байкушы это байкоў несумненна. Байкушы это несумненна байкоў. І, разумееце, і, вось, са шкадаваннем хочу сказаць, што Дубоўка апошнім часам так вельмі узвышаецца, ён таго заслугоўвае, а яму ягонае будзе. Але вось калі, напрыклад, выдадзены двухтомнік Дубоўкі, то там людзі, якія рабілі гэты слоўнік, яны пішуць, Дубоўка такі цудоўны мовазнавец і так далей, і вось піша гэта Давідоўскі, які працуе ў беларускім аддзеле нацыянальнай бібліятэкі, спасылаючыся, між іншым, на працы мовазнаўцаў. І вось, напрыклад, Владзімір Куліковіч абараніў дысертацыю кандыдацкую па Дубоўку, манаграфія выйшла, а атрымліваецца, што яны калі пішуць пра Дубоўку, яны нават як бы не ведаюць прац мовазнаўцаў. Праўда, калі б яны спасылаліся толькі на Владзіміра Куліковіча, яны б напісалі, да, Дубоўка цудоўны мовазнавец. І таму я думаю, што, конечно, трэба спасылацца на мяне, таму што я думаю, што Дубоўка вельмі дрэнны мовазнавец. І, конечно, я пра гэта яшчэ як бы так не напісаў, але чаму? Можа быць, нават часткова напісаў. Вось гісторыя беларускага мовазнаўства, недзе там абзац, ці нешта вось такое, я прысвяціў Дубоўку і напісаў, што Дубоўка, яны ва ўзвышшы, ужо ў першым нумары, яны былі там завялі рубрику «Культура мовы», і ўжо ў першым артыкуле «Культура мовы» яны пішуць пра руска-беларускі, расійска-беларускі слоўнік, як пра нейкую там ерунду. Вот я не памятаю, які дакладна кантэкст, ерунда. Пасля яны яшчэ взяли, надрукавалі рэцэнзію на слоўнік беларуска-расійскі Байкова Некрашевіча. Это рэцэнзія, правда, мовазнаўца Язэпа Лёсіка, такая тенденцыйная, такая никудышная, такая несправедливая, что просто, и между іншым я зазірнуў в Википедию, вось там, где артыкул про Байкова, там напрямую спасылки на тое, что вось як бы на рэцэнзію абсолютно несправедливую, абсолютно вздорную Язэпа Лёсіка. Так что, вось мне просто болит Дубоўка за тое, што ён так кампраметаваў беларускіх мовазнаўцаў, беларускіх лексікографаў. І я думаю, ён свайго заслугоўвае. Ладно, можа быць, гэта не вельмі добрае заканчэнне. Такім чынам, Байков яшчэ раз. Па праўдзе, гэта вельмі светлая фігура. Рускі чалавек, які трапіўшы у пэўную гістарычную сітуацыю, у пэўны гістарычны кантэкст, які вельмі добра ўпісаўся ў нашу сітуацыю, які вельмі добра перанесся нашымі праблемамі. І мы, конечно, нават і не знаем, што ён не быў беларусам. І это не важна, можа быць, але вот калі мы говорим пра гісторыю, это, дарэчы, можна вспомніць. Яму былі важныя вельмі многія рэчы у беларускай літаратуры, у беларускай культуры.
У яго ёсць рэцэнзія, напрыклад, на выданне збору твораў Максіма Богдановича, яго там цікавіць эдыцыйная практыка, а як там каментаваў Замотин словы розныя у Максіма Богдановича. І Замотин быў таксама рускі чалавек, он быў вельмі акуратны, ён там пару разоў напісаў прадмове пасля ў каментарах, што, ну, маўляў, нашы каментары такія невялікія, негрунтоўныя, яны ў асноўным датычацца там русізмаў, паланізмаў у Богдановича, але трэба спецыяльныя працы, мы як бы не ставім сабе такой мэты, што мы тут все пракаментируем і так далей. І он адзін раз это напісаў прадмове, пасля недзе там так напісаў, а Дубоўка, бачыце ўжо, Байкоў, які мог бы гэта зрабіць, напісаў, што от шкада, што не было супрацоўніцтва з мовазнаўцамі, мовазнаўцы маглі вельмі добра там кваліфікаваць і так далей. Розныя з'явы ў мове твораў Максіма Богдановича. І такім чынам Байкоў, ну, увайшоў вельмі такой выразнай, яркай фігурай асобай у гісторыі беларускага мовазнаўства, у гісторыі беларускай лексікаграфіі. І я думаю, что еще, может быть, мы недостатково оценили то, что им сделано. И я говорю так, ну, просто складывалась так ситуация, что он был не заўсёды на перших ролях, такие частково, как бы, другие у него были роли, але по правде, ось тое, что он робил, это было сделано вельмі добра. И несумненно, и ягоныя слоўнікі абодва з галецкімі, это вельмі добрыя слоўнікі. І слоўнік беларуска-расійскі з Некрашевічем, вельмі добры слоўнік. І расійска-беларускі 28-го года это вельмі добры слоўнік для таго часу. Просто калі мы бачым там, напрыклад, нейкія такія разносныя рэцэнзіі 20-х гадоў, мы можам разумець, што, ну, просто тады быў іншы стыль, тады была іншая эпоха, такога тыпу рэцэнзіі былі, можа быць, звычайнай з'явай. Ну, еще плюс там паміж людьми были разные адносіны, не абавязкова верить у тое. Ну, конечно, там были помылки, это само собой, але на стваренне слоўніка 26-го года ён атрымаў часу 2 тыдні. Разумеете? Было задание, ну, я не знаю, Некрашевич сам начальник, значит, дал себе и Байкову задание за 2 тыдні зрабіць слоўнік. Ось так. Так что еще раз віншую нас всех с минулыми святами. Ну и я думаю, мы, до речи, вспомнили такую важную, приемную фигуру, як Микола Байков. Ну, ось у вас... Може, питання будуть? Коли ласка. Прошу. От було сказано про ставлення Дубовки і на початку про ставлення Адамовича. Так. Чи є некая совість тут? Це просто паралельно некие... Ну, речь такая, что ось Юрась сказал бы добра, я кепска памятаю. Антон Адамович як бы не был непосредственно в структурах узвышша, правда? Але ён друкаваўся ва узвышше, правда? И Антон Адамович был такі, ну, паводле пазнейшых ягоных публікацый, ён такі выразны узвышаец. Ну, а узвышаўцы все, відаць, падтрымлівалі адзін аднаго. И я думаю, что, ну, рэч у тым, што пасля, калі Антон Адамович пісаў пра гісторыю літаратуры, у яго там выглядала, ну, так грубо сказаць, может быть, примитивно, и это вот правильная літаратура гэта узвышша, а там неправильная, значит, там вось іншая. Ну, карацей, узвышша ён так, аўтара узвышша, і Дубоўку, само собой, у тым ліку, ён падаў як, ну, вось, галоўных апозіцый у беларускай літаратуры. У яго была такая монографія на англійскай мове. Апозіцыя — это, у першую чаргу, узвышаўцы. І вось узвышаўцы, яны змагаліся супраць камсамола, супраць партыі і так далей, і так далей. І гэта несумненная прапаганда, таму што калі пачытаць, напрыклад, вось перапіску Дубоўкі з Бабарэкам, мы бачым, што Дубоўка быў такі ж савецкі чалавек, як і іншыя тагачасныя літаратары, якіх ён там пабіваў. Ён быў за пралетарскую літаратуру, значит, и так далее, и так далее. Так что, калі вось наши сегодня литературознавцы, историки литературы
ну, пишуть про Дубовку як такого виразного опозиціонера. Ну, правильно, звісно, ми повинні якби узвишати, романтизувати і так далі. Але там така вельми моцна совєтська комуністична подкладка, яку нікуди не сховати. Можна я ще? От на кон Дубовки, до речі, таке питання. Значить, таке якби питання абстрактне, не по фактах. Я погоджуся з тим, що Дубовка був не надто добрим мовознавцем. Я, до речі, некоторих речей не можу дарувати, скажімо, метазгодний, якої він замість доброго слова дамет не ввів. Ось, абсолютно непотрібну кальку. Ось. Але, ну і навіть на концсоветськості Дубовки так само погоджуся. Я, до речі, про це недавно, годи два тому молодості артикул написав «Ні дня, ні бестю». Просто я проаналізував його на вірші і з віршу виявив, що порівняв з Жилком, що Дубовка по духу советский поэт, Жилка не советский поэт. Але ні, це не значить нічого древного, це просто була така, вот, ну, люди вірили, що це нова епоха настала. Але от мені здається, що може бути все-таки не такий вже там був зайздросник, поганий Дубовка, як ну, отрималося. Може бути, це просто некие складане дочинення тогочасних людей. Бо коли, допустим, поглядіти, проаналізувати рецензії того ж самого Байкова, які не були такі просоветські, так само, то це хоч і некая така, ну іначе кажучи, ми сьогодні з тяжкістю можемо оцінити. Нам треба увійти, от, може бути, у скуру тих людей, і коли ми це зробимо, то побачимо, що якби кожен по-своєму мав рацію. Може бути так? Ну, я не ведаю, речь вось у чым, што я, несумненна, мог бы згадзіцца, але я хочу сказаць, што мяне турбуе гонар нашага мовазнаўчага мундура у параўнанні, напрыклад, з літаратарамі. Вось калі літаратары неяк пішуць там пра нас, то яны неяк так, ну што там мовазнаўцы, суфіксы, коски, даслы, што это такое? Это што, навука? Вот там авангардизмы, там романтизмы, это там барокко, вот это да. И в этом плане, ну, якби Дубовка, вось ягоная, ну, я разумею, что человек 20-х годов, комсомолец, ну, поэт повинен быть таким. Поэт повинен, поэзия должна быть глуповата, это по-перше. А по-другое, поэт повинен быть, верить в себе до бесконца, и вот так себе показывать, и так далее, и так далее. Что лингвист себе не может добавить? А? Что лингвист не может себе дозволить? Ну, лингвист, вот, а лингвист повинен сомневаться весь час, и он повинен думать, и в этом плане, ну, просто, як бы так сказать, я, конечно, уражен. Это приватная переписка Дубовки до Бабареки, где Дубовка открытым текстом пишет. Коли вы поглядите там лексику, я говорю, я, конечно, у этой святочный день не хочу навіть этих слов повторять. Там написано так, як можна було писати на заборах. Значить, вот так Дубовка пише про білоруських лінгвістів. І неяк там яны собі взяли Льосика в компанію, використовували, і у неким там місці, я не пам'ятаю, там про нечто інше, Дубовка и там про Лёсика пишет, там туды-сюды. Так что я, несомненно, згоден з Юрасем, тому що без того, без життя в тим контексті, вельми тяжко, конечно, говорить, але я кажу, що, на жаль, я кажу, пробачте, я гэта нават увёл у гісторыю беларускага мовазнаўства. В сэнсе, там нейкі абзацик я написал, что ну вот так атрымалася, что узвышша долбала лексикографов, у них была такая позиция. Я кажу, уже у першай зацімцы яны там написали, там, ну что там некий русско-белорусский словник, это Байкова-Горецка. Пасля такая здоровезерная рецензия критичная Лёсика. Ну, Лёсик просто был характером вельми таким яркого, его все написал. А пасля, я говорю, Дубовка написал одну рецензию, а пасля еще одну хотел, там у него был такой Возвышанский проспект, и он туды хотел еще одну рецензию написать на этот словник. Я сказал бы, некая патологичная была ненависть до лексикографов, до этих словников. Ну, разумеется, это словники вельми добрые. І я просто уражений, як тогочасний поет, ну, молодий, так, ну, просто
Ну, вось так. Все ясно. Так, а Калин все-таки помер и где похован. Значить, вот что. У меня записано, я зараз боюся помилиться, так сталося, что наприканцы свайго жыцця Скалабан, я не ведаў пра сумныя ягоныя акалічнасці, я не ведаў, што ў яго рак. Бывало некалькі разоў, ну уже раз ці два, летом, у нядзелю, там у ліпені, напрыклад, звоніць мне Скалабан і нешта са мной размаўляе пра нейкія вось такія рэчы. Я поговорил там с ним, может там, ну, это уже не первый раз бывало, ну, в сенсе, мы з ним могли там сустракаться, недзе ў бібліятэцы, ці може ў іншым месцы, там размаўлялі пра гэтыя рэчы. Але было пару разоў, што я кажу, вот ён недзе там у ліпені мне звоніць, там у нядзелю, увечары, ці там днём, і што ты там размаўляеце, там, напрыклад, пра Байкова, ці пра нешта іншае. Ну, карацей, один со звонков у меня записана дата, калі мне позвонил Скалабан. И Скалабан сказал, что Байков был в 1945 году арестован в Берлине, у 1946 его в Минску судили и присудили ему 10 годов. И, значит, и он помер, и он мне есть дата записанная в 1947 году, там некая дата. И, значит, я думаю, что у фонда Скалабана, что он это покинул, там не доступно. Речь о том, что, ну, разумеется, я еще там не пару размов там со Скалабаном там записал некие речи, які он мне говорил, але у меня нема документов. Ну, між іншим, коли вже на то і пішло, я якраз позавчора, зазираючи ось у Вікіпедію, поглядів Тарашкевичну Вікіпедію, де написано, що там загинув, помер після 45-го, и поглядел звичайную Википедию, где написано, что помер у червня 41-го года. Я, не авторизуючися, взял у белорусской Википедии, поправил, написал, вот заходячи с той даты, яку мне сказал Скалабан, написал, что там Байков помер у 47-го года, такая дата, и спаслался на устное сведчение Скалабана. Поглядел сегодня, это моя правка там знята, і ўжо фігуруе ранейшае. Ну, я разумею вікіпедыстаў, па-перше, я не аўтарызаваўся там, прыйшоў нехта, взяў і паправіў са спасылкай на Скалабана. Так што памёр ён, верагодна, у 47-м годзе, вось это сведчанне Скалабана, у яго, відаць, былі якісь дакументы. Ну і між іншым, вось яшчэ адно сведчанне пра тое, калі ён быў у Берліне ў 44-м годзе, там выдаваўся часопіс якісь, і ён там дапамагаў рэдагаваць, корректировать. И вот редактор часописа позднее это вспоминал. И он написал, что у Берлине был Байков, и он помогал там нечто робить корректу. Это был уже старенький профессор. У 1944 году ему было 55 годов. Старенький профессор, сябра Язепа Лёсіка, який уже на 90% нічого не чув, і з ним було тяжко, значить, про нечто словно домовитися. Вось гэта Саўка апублікаваў вось гэта сведчанне. Ну а сведчанне Скалабана я маю толькі як вуснае паведамленне. Я не маю дакументаў, але я кажу, ён у 46-м годзе быў суджаны, паводле Скалабана атрымаў 10 гадоў і памёр у 47-м годзе. Ці ёсць яшчэ пытанне? Личная Тоді великий дякую, Сергій Миколаївич, за те, що знайшли.